Силовики распавялі, чаму прыйшлі затрыманне ў знакамітай менскай архітэктурнай студыі, небяспечнасць укусаў кляшчоў, што можа скончыцца рэанімацыяй, ды калі нарэшце пацяплее ў нашай краіне. Пра гэтыя ды іншыя падзеі пятніцы 10 красавіка распавядзем у кароткім выданні навінаў. Вітаю! На Берасцейшчыне зліквідавалі ўсе грэка-каталіцкія парафіі. Вярхоўны суд адхіліў скаргу вернікаў на пастанову аблвыканкаму пазбавіць супольнасць у Берасці рэгістрацыі як рэлігійнай арганізацыі. Пра гэта выданне «Каталік Лайф» даведалася ад вернікаў. Ні каталіцкі касцёл, ні дзяржаўныя органы інфармацыі не падавалі. Раней мясцовыя ўлады зліквідавалі грэка-каталіцкую парафію святых Кірылы і Мятода ў Баранавічах. Сітуацыя падобная, як і ў Берасці. І ў абодвух выпадках прычыны невядомыя. У адной з пастановаў вернікі заўважылі фармулёўку аб, цытата, «пагрозе нацыянальным інтарэсам». А вось грэка-каталіцкая парафія ў Івацевічах летась не прайшла перарэгістрацыю. Цяпер грэка-каталікі рэгіёну не маюць права збірацца на набажэнствы ў сваіх святынях. Адметна, што гэта адбылося пры новым апостальскім нунцыі ў Беларусі Іньяццё Чэфальі, які сам грэка-каталік. Новая хваля рэпрэсіяў. КДБ прызнаў экстрэмісцкім фармаваннем тэлеграм-чат СІЗО №1 Калядзічы. Туды ж дадалі ўсе чаты і суполкі калоніяў і СІЗА Беларусі. Агулам у спісе 10 тэлеграм-чатаў, 9 вайбер-чатаў і 3 суполкі ў кантакце. У гэтых каналах камунікавалі сваякі вязняў. Там жа збіраліся гайды, што дапамагалі арыентавацца пасля затрымання блізкага. Цяпер іхныя ўдзельнікі, колькасць якіх вагаецца ад сотняў да тысячаў, рызыкуюць трапіць за краты. На дадатак сілавікі прыйшлі ў офіс адной з самых вядомых архітэктурных студыяў Беларусі «Зробім архітэктс». Паводле выдання «Люстэрка» затрымалі каля 50 супрацоўнікаў, у тым ліку аднаго з заснавальнікаў кампаніі Андрэя Макоўскага. Менавіта праз ягоны допіс у сацыяльнай сетцы «Трэц», як сцвярджае набліжаны да сілавікоў тэлеграм-канал, і адбыліся затрыманні. З месяц таму Макоўскі напісаў, што ў кампанію прыйшоў ліст з загадам наняць у штат ідэолага. Пры гэтым яго здзівіла, што падобнае патрабаванне выставілі прыватнай кампаніі. Ужо былы міністр інфармацыі і адзін з галоўных ідэолагаў прапаганды Марат Маркаў нечакана пераходзіць у культуру. Пра ягоную новую пасаду сталася вядома напярэдадні падчас кадравых перастановак у Лукашэнкі. Ці зменіць у лепшы бок галіну культуры прызначэнне Маркава? У эфіры студыі «Белсат» распавёў палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александр Класкоўскі. Я думаю, што нічога карэнным чынам не палепшыцца. Можа, Маркаў лепшы адміністратар, але адміністрацыйнымі метадамі ў культуры няшмат чаго дасягнеш. Маркаў сёння, дарэчы, ён так зарысаваўся лібералам, кажа, мой падыход такі, што творчым людзям трэба не замінаць, хай яны там раскрываюцца. І тут жа пра ідэалогію, што усе яны павінны вызнаваць дзяржаўную ідэалогію, што яны павінны быць дзяржаўнымі людзьмі. Я сваімі словамі пераказвалі, сэнс такі. Ад сёння ў Беларусі на 2 месяцы прыпынілі ліцэнзію аднаго з буйных агенцтваў нерухомасці кампаніі «Алькор». У Міністэрстве юстыцыі заявілі, што ў працы з кліентамі выяўлены сур'ёзныя парушэнні, якія закранулі правы спажыўцоў. Праверка паказала, што паслугі, якія павінны былі аказваць кваліфікаваныя рыэлтары, фактычна выконвалі супрацоўнікі без адпаведных паўнамоцтваў. Пры гэтым прызначэнне адказнага спецыяліста часцяком насіла фармальны характар. У выніку кліенты не атрымлівалі паўнавартаснага юрыдычнага суправаджэння ўгодаў, а ў асобных выпадках былі выяўленыя і парушэнні пры афармленні дакументаў. На час прыпынення ліцэнзіі кампанія не мае права аказваць рыэлтарскія паслугі, а кліентам рэкамендавана скасаваць дзейныя дамовы. Сезон актыўнасці кляшчоў у Гарадзенскай вобласці пачаўся з сур'ёзных наступстваў. Паводле мясцовага тэлебачання у рэанімацыю інфекцыйнай больніцы трапіла пажылая жанчына. Кляшча, які прысмактаўся да яе яшчэ ў сакавіку, проста яна не заўважыла, бо раней не раз сутыкалася з насякомымі. Аднак гэтым разам спатрэбілася тэрміновая шпіталізацыя. Гэты выпадак скончыўся добра, пацыентку ўжо выпісалі. Але статыстыка трывожная. Кожны 4-ы, хто падхапіў энцефаліт, праходзіць праз рэанімацыю. Акрамя таго, кожны 3-й клешч у рэгіёне заражаны барэліямі, якія выклікаюць хваробу лайма. Медыкі настойліва рэкамендуюць пасля кожнай прагулкі аглядаць сябе і карыстацца рэпелентамі. Калі ж укусу пазбегнуць не ўдалося, звярніцеся да спецыялістаў у першыя 72 гадзіны. Пры гэтым распазнаць хваробу няпроста.
Когда у нас идет укус клеща, через некоторое время, то есть приблизительно 3, а иногда там 5 дней, может развиться такая легкая респираторная инфекция. Даже пациент может и не заметить. У некоторых может быть субфебрильная температура, слабость, то есть признаки легкой ОРВИ. Тупіковая сітуацыя на заходніх межах. Каля 1300 літоўскіх фураў пакінулі Беларусь, каля сотні чакаюць уезду ў Літву, а паўтысячы цяжкавікоў застаюцца на тэрыторыі нашай краіны. Такія звесткі агучылі ў дзяржаўным мытным камітэце. Як заявіў у эфіры тэлеканалу «Першы інфармацыйны» старшыня ведомства Владзімір Арлоўскі, Вільня палохае перавознікаў штрафамі і абвінавачваннямі ў парушэнні санкцыяў. Прычына ў аплаце за захоўванне машыны на беларускіх спецстаянках, дзе яны утрымліваліся з мінулай восені. Праз санкцыйныя абмежаванні любыя плацяжы на адрас Белмытсервісу могуць разглядацца як парушэнні. Гэта вынікае са звестак службы расследавання фінансавых злачынстваў. Пры гэтым МЗС у Вільні паабяцала дапамагчы з пошукам легальных шляхоў аплаты. Людзям патрэбны Вялікдзень без пагрозаў і рэальны рух да міру. Пра гэта ў сваім тэлеграм-канале напісаў прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі пасля абвяшчэння Крамлём велікоднага замірэння. Палітык таксама адзначыў у допісе, што Украіна гатовая да люстэркавых крокаў. Напярэдадні ўвечары прэс-служба Крамля паведаміла, што Уладзімір Пуцін абвясціў велікоднае замірэнне ў вайне супраць Украіны. Яно паводле Масквы будзе дзеяць з 16 гадзіны 11 красавіка да канца дня 12 красавіка. Як вынікае з афіцыйнага паведамлення, расійскім войскам аддадзены загад спыніць баявыя дзеянні на ўсіх кірунках, аднак быць гатовымі, цытата, спыніць магчымыя правакацыі з боку праціўніка. Летась за гадзіну да абвешчанага Масквою велікоднага замірэння над Украінаю паляцелі расійскія дроны. Вырабнік беларускага зефіру, які проста узбаламуціў сеціва, адказаў на каментары незадаволеных пакупнікоў. Прэтэнзіі да лінейкі «Нанафіт» ад чырвонага харчавіка палягалі на праносным эфекце ад прадукту, а дакладней мальтыту, што ўваходзіў у яго склад замест цукру. У кампаніі запэўнілі, што тэхналогію вытворчасці і рэцэптуру зефіру адмыслоўцы разам з прадстаўнікамі навукова-практычнага цэнтру НАН Беларусі ў харчаванні распрацоўвалі 2 гады. Да таго ж, маўляў, якасць і бяспечнасць інгрэдыентаў ды гатовай прадукцыі пад жорсткім кантролем, піша выданне «Офіс Лайф». На фабрыцы «Чырвоны харчавік» адзначылі, што рэакцыя на той жа мальтыт індывідуальная і залежыць ад узросту, стану здароўя ды звычайнага рацыёну. Аднак, нягледзячы на хвалю гейту ў сеціве, у кампаніі не збіраюцца мяняць рэцэптуру зефіру або здымаць прадукцыю з вытворчасці. І да навінаў надвор'я. Цыклон з казачнай назваю «Рапунцэль» аказаўся не зусім ласкавым. Дождж, мокры снег і халодны вецер прымусілі беларусаў зноў дастаць цёплыя курткі. Але ёсць і добрыя навіны. Арктычнае паветра паступова пакідае нашыя краі. Найбліжэйшыя выходныя яшчэ прыйдзецца пацярпець. У суботу і нядзелю будзе вільготна, паведамілі ў Белгідрамеце. Чакаюцца кароткачасовыя ападкі. Начамі магчымы лёгкі мароз і галалёдзіца. Удзень слупок тэрмометра будзе вагацца ў межах 10 градусаў цяпла. Вяртанне вясны сіноптыкі абяцаюць на пачатку наступнага тыдня. Скандынаўскі антыцыклон прынясе ў Беларусь сонца і камфортнае надвор'е. Ад панядзелка паветра прагрэецца да плюс 16, а на поўдні краіны да 18 градусаў. На гэтым мы заканчваем выданне. Падрабязнасці ўсіх галоўных падзеяў дня ў вечаровых эфірах аб'ектыву і студыі Белсат а 7 вечара. Вашыя лайкі і каментары пад гэтым выпускам – гэта рэальная дапамога ў барацьбе з прапагандай, але заўсёды памятайце пра сваю лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.